Мы будзем разам вучыцца размаўляць на роднай мове. Сумненні не вельмі прыемны стан душы і, безумоўна, вельмі абсурдны. Сумненні, сомнение. Упушчаны момант, упущены момент. Кожны міг сумнення – упушчаны момант жыцця. Саманадзейнасць заўсёды сляпая, а сумнення часам – спадарожнік розуму. Любіце, шануйце родную мову. Яна дае нам найлепшы спосаб разумець адзін аднаго.